Дзе танней, у інтэрнэт-краме ці ў звычайнай? Я задаўся такім пытаннем, і якраз мне трэба набыць 60 метраў 25, ну там метраў 10 яшчэ 20, але ж большасць менавіта 25, аж 60 метраў. Я вырашыў крыху сэканоміць. Сэканоміць не таму, што я там супер нейкі гаспадар, а таму што у нас проста няма грошай, як у тым тык-ток-меме. Параўноўваць я буду з 21 векам, таму што это амаль што адзіныя, хто прывозіць у Навагрудак дастаўку. Можа, нехта там яшчэ ёсць нейкі больш дробныя, але гэта больш на слыху. І пагляджу мясцовы, значыць, ПМК вялікая крама будаўнічая, і яшчэ там дзве крамы паменей, і пагляджу, у каго танней. Карацей, атрымліваецца, што 25-я труба на 21 веке каштуе 15 рублёў за 4 метры, яны па 4 метры кавалкамі звычайна ідуць, і метр атрымліваецца 3,75. Это у нас у ПМК, вялікая крама. Значит, 25 на 3,5, гэта нават не 4,2, гэта менш сценка, але шкловалакно усе 13 рублёў, то бок амаль што на 2 рублі танней за 4 метры. Ёсць яшчэ 25 на 4,2, але гэта без шклавалакна, яна карацей на ацяпленне не падыдзе. Гэта ўжо ў другой краме, я тут не здымаў, просто зрабіў фотку. Як бачым, 3,50, 25 труба, крыху іншы вырабнік, але гэта ўсё адно расійскія нейкія вырабнікі. Атрымаецца дражэй крыху, чым на ПМК, але ўсё яшчэ танней, чым у інтэрнэт-краме. А трэція увогуле аказаліся замкнёныя. Прыехаў у суботу ў 3:30, а яны да 3. Як ёсць. Магчыма, ёсць яшчэ нейкія крамы, я там некалькі ведаю, яны зусім дробныя, ці ёсць там пластыкі, не ведаю, я ўжо тут не паеду глядзець. Гэта вось арэол, дзе я звычайна нешта набываю. Карацей, аказалася, што ў інтэрнэт-краме самыя дарагія трубы. Розніца з самай таннай трубой дайшла до 2 рублёў за 4 метры. І гэта, дафіга. Прычым, што нават дробныя крамы, хоць і даражэй, чым у вялікай будаўнічай краме, ўсё роўна атрымліваецца танней, чым набываць у інтэрнэт-краме. Адзіны, канешне, што ў гэтых інтэрнэт-крамах бываюць розныя там прамакоды, там 5%, 10% зніжка, але ўсё роўна, я так адразу, я там не падлічваў, але, здаецца, нават 10% 10% промокод, і ўсё роўна 2 рублі на 4-метровай трубе вы не наэканоміце. Вось такая гісторыя.